Дамы и тридацы и панелочки. Ох, сколько крыльев зараз будет. Да, и давайте, Крымаска, шановник, не забывайте про технику ДСП. Битва! Пасля гэтага, звычайна, ваяры, якія былі невысакароднага паходжання, пачыналі марадзёрству. Забітых ваяроў сцягвалі даспехі, сцягвалі ўсё, што можна было сцягнуць, а целы так і пакідалі валяцца на зямлі, поку іх не даядуць крука.